Гэтымі днямі установы адукацыі горада і района працуюць для таго, каб іх вучні адпачывалі. Дзяцей чакаюць не заняткі на уроках, а розныя забавы і конкурсы. Лагер у школе номер 14 наведвае 80 хлопчыкаў і дзяўчынак ва ўзросце от 6 до 13 гадоў. В нашем учреждении образования созданы условия не только для полноценного отдыха и оздоровления, но и условия, обеспечивающие разностороннее социальное развитие воспитанников. Неотъемлемой частью воспитательной работы нашего учреждения является формирование культуры безопасной жизнедеятельности, ответственного отношения к своему здоровью, формирование у детей любви к своей малой родине, интереса и уважения к ее культуре и истории. Неотъемлемой частью является их отношение, ответственное отношение к настоящему и будущему родного края. Падчас няпростай эпідэміялагічнай сітуацыі мерам бяспекі надаецца асаблівая ўвага. За станам здароўя дзяцей назіраюць медработнікі і педагогі. Кожную раніцу хлопчыкам і дзяўчынкам вымяраюць тэмпературу бескантактным тэрмометрам. Для педагогаў масачны рэжым, для вучняў сродкі індывідуальнай абароны па жаданні бацькоў. У сталовай харчаванне толькі па графіку. У мэтах прафілактыкі вірусных інфекцый дзеці падзелены на невялікія атрады. Большасць мерапрыемстваў праводзяцца на вуліцы. Нравится нам отдыхать, мы играем. Ем на улице, в игрушки играем. И нам очень нравится. Мы сюда ходим с сестрой, посещаем, чтобы нам дома не сидеть, чтобы в телефонах не играть. 7 атрадаў і ў кожнага свой накірунак. Праз гульні дзеці вывучаюць экалогію, асновы бяспекі жыццядзейнасці, гісторыю краіны. Школьнікі не сумуюць, яны прымаюць удзел у спаборніцтвах, спяваюць і танчаць, майструюць падзелкі і сувеніры. Сегодня мы проводим занятия в мастерской «Модные штучки». Здесь собрались ребята, которые любят что-то делать своими руками. И тут есть возможность сделать какие-то сувениры, поделки, приятные подарки, сюрпризы своим себе, своим близким, родителям, сестрам, братьям. Но сегодня мы будем делать фликер, который украсит нас, когда будет темно. Фликер безопасности, потому что мы считаем, что это всегда модно. Модно наша безопасность. Сумесная творчасць, эстафеты, конкурсы, адным словам агульная дзейнасць збліжае дзяцей паміж сабой з настаўнікамі, сцвярджаюць педагогі. Што яшчэ даспадобы маленькім маладзечанцам, пытаемся ў іх. Я обожаю лето, и часть лета я провожу в школьном лагере «Родничок». За все это время я нашла себе очень много интересных друзей. Мы проводили эстафеты. Я участвую с радостью в всех мероприятиях, которые здесь есть. Мне в лагере нравится заниматься музыкой. Мы выучили песню про лето. Варта адзначыць, што з 1 ліпеня ў Малодзечанскім раёне запрацуюць спартыўна-здараўленчыя лагеры, а установы адпачынку з кругласутачным знаходжаннем дзяцей адчыняць свае дзверы 7 жніўня. У летні перыяд плануецца здаравіць больш за 1200 дзяцей, паведамілі нашаму тэлеканалу спецыялісты ўпраўлення па адукацыі. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.